З БДУ з 2020 года звольнілі з палітычных матываў 50 выкладчыкаў і адлічылі 140 навучэнцаў. Пра гэта расказалі кіберпартызаны, якія ўзламалі ўнутраную сетку універсітэту. Яшчэ больш выкладчыкаў пад ціскам адміністрацыі БДУ мусілі звольніцца пры зводзе бакоў. Пра колькасць рэпрэсаваных кіраўніцтва БДУ давала справаздачу сілавікам. Пра гэта стала вядома з захаваных на кампутарах аўдыёзапісаў. Всего за период с 20 по 23 год с основными работниками, из числа, вернее, основных работников университета были прекращены трудовые отношения в объеме порядка 500 человек в связи с проводимой кадровой политикой в области государственных интересов и безопасности. Нормально так будет эта приписка? Рэктар БДУ Андрей Кароль асабіста даносіў супрацоўніку МУС Андрею Галенку пра тое, дзе і як праходзяць студэнцкія акцыі.